так само трудно ситуация. Бригада арбитров, менавіта ў полі. Галоўны рэферы Дмітрий Дмас, Станіслав Савіцкі, горад Мінск. Вось такая судейская бригада. Гучыць стартовый свісток маладзечня, і будем глядзець мы за гэтай сустрэчай. У гэтай сустрэчы. І падача у нас, удар па воротах, які гол! Забіваюць мінчане, гэта Прохар Шарамет, калі я ўсё добра пабачыў, просто гарматным стрэлам. З межаў штрафной прабівае і трацякае абаронцаў. Глядзім мы яшчэ раз за паўторам. На ўзроўні першай лігі таленавіты малады хлопец з Нёмана, які забіваў пенальці у пасляматчавай серыі у суперкубку. Маладзечна забівае ў гэтым эпізодзе 1-1. Лік у нас становіцца. 24-я хвіліна, і Маладзечна вяртаецца ў гульню. Але ж замена у нас ўсё ж таки рыхтуецца. Ідзем, калі расшифроваць дубль мінскага Дынама, прайграе 0-1 Слуцку. Тым часам добрая атака ў Маладзечна, прабівае па воротах Богдан. Ляціць наперад, чакае падключэння Гружэўскага, бачыць яго. Гружэўскі прастрэльвае і не атрымліваецца у партнёраў з мячом сустрэцца. Падача ад Гружэўскага, Катляроў, скідка. Удар ад Леўчанкі! І гэта 2-1! Гэта Богдан Леўчанка! Пабег ён да Юрыя Пунтуса. Туды ж Іван Чарных. Ну, тут усё для гэтага гола зрабілі Дзяніс Гружэўскі і Александр Катляроў. Гружэўскі прастрэліў, Катляроў скінуў пад удар Леўчанку. Леўчанка моцна. Там за яго зачапіўся, скінуў на Шмарова. Той на Альшаніка, велізарная зона, перадача на Чарных. Але са становішча па-за гульнёй Іван Чарных забівае. І вось Ягор Ягораў з'яўляецца на полі. Маладзечна прапускае зараз на 56-й хвіліне пасля гэтай замены. Стандарт ад суперніка, але забівае Уладзіслаў Малюцін, якога мы паспелі ўжо у перапынку на лаўку адправіць. Але Уладзіслаў Малюцін можа і нашай каментатарскай пазіцыі зараз недзе прывітанне перадае. І ў гэтай сустрэчы 21-я хвіліна. Вячаслаў Прыгодзіч прамая чырвоная картка. У нас тым часам Мінск у атацы. Удар па воротах. Ілля Дубінец знаходзіць свой момант. Ілля Дубінец робіць лік 3-2. І вось колькі мы Іллю крытыкавалі ў першым тайме, колькі мы казалі, што ён незаўважны, ён аддае занадта складаныя перадачы. Ну а зараз Ілля Дубінец вырашыў паказаць, што ён таксама сам можа задаць. Кендрук аддае перадачу на партнёра. Ёсць перадача ў штрафную. Стрэліў Матусевіч.